Ты веришь, што мары збываюцца? Ды што ты? Якія там мары? Давай назовём летуценнямі. Яшчэ горш. Гэта за хмарамі. Не верыш у шчасце, каханне? Не марыш пра недасягальнае? Вось тут ты трапіла ў кропку. Навошта марыць пра нерэальнае? Я трошачкі памылілася. Не так абазначыла думку. Ты права. Адной мары мала. Трэба ісці ў гэтым накірунку. Куды ісці? Дзе знайсці сцяжынку, каб да мары маёй прывяла? Пасяджу хіба на прыпынку, каб часам міма не прайшла. Мары ніколі не збудуцца, калі сядзець і чакаць. Над іх здзяйсненнем варта шчыра і з душой працаваць.